Я уехала на 4 дня. Перед этим позвонила научиться. Приезжаю туда, начала в Вайбере. Что-то недоступно. В чем дело? Мало что говорит. Потом звоню. И вот как люди меняются. Когда-то она могла сказать все. Но управление работает. 50 человек. Численность 400 на сегодняшний день. Всего 400. А дальше не знаю, не знаю. Зато будем еще видеть и слышать. Звук есть. Кто в чате сейчас, отпишите, насколько звук нормально слышно. Так, народ, расшарьте видео, поскольку я сейчас пока занят, не могу по всем соцсетям распространять ссылку, поэтому закиньте в Telegram, так, Facebook, по возможности. Ага, отлично, раз слышите, значит все нормально. Скоро должно начаться, начало в 6, сейчас уже 6 минут меня показывают, значит скоро начнется. Пока ожидаем. Где это? Михаил, это конференц-зал гостиницы Орша. Значит, найдите То есть, Михаил, звук нормальный, меня слышно? А что я говорю? Это только третья часть экскурсии, которая все, ты спрашиваешь, человек уже выставил, а я директор музея, и больше 15. Ну, так вот, что вы, а как вы там в Аршане, с Рамдом, другой, ну, коли то я и живу, сейчас он сильно, живу там, сам А сейчас где? Ну вот, да, еще 2 минуты пока есть. На 5, отлично. То просто проблема, Михаил, в прошлый раз что-то произошло, какие-то проблемы со стандартным приложением YouTube, и стримы не запускаются. Я сейчас с техподдержкой переписываюсь, спросить, в чем проблема конкретно с мобильным приложением. Сторонняя программа нормально работает. Вот сейчас веду стрим через стороннюю программу. Поэтому я и спрашиваю, как насчет звука, видимости. То есть, ну, это не стандартная как бы среда для YouTube. Это другая программа. Потому что он доказывает, что земли треба и вокновать, а вот это не записывает. А вот у нас все, короче, это рубль, наверное, его лоббировал, а с подругой же вот выгодно. За это даются державный бюджет. Так, ведущие сказали, что еще 2 минуты и ток-шоу начнется, поэтому по-быстрому расшарьте видео, предупредите всех. Я скинул ссылку в Discord. Кто смотрит, раскиньте ссылку в Telegram, Facebook, в другие соцсети. Мы пока ожидаем. Ну, я там, что я там книжку подарил, я что-то на упомню, там, осторожно. И поэтому Лена на меня говорит, я сказал, наш державный стадион, это... Поважане господарство, просьба займати місце ближей до нас, ближей до імпровізованої сцени. Ми будемо починати нашу зустрічу.
Добрый вечер всем. Меня зовут Владимир Булавский. Я являюсь региональным координатором громадской культурницкой компании «Будьмо белорусами». Я особой компании всей вельми рады вас вітати на мероприятии, на нашей сегодняшней встрече, які ладить компанія у белорусских регионах уже 6-й год. Мы, до речі, в Орші не перший раз. Можливо, хто-нибудь з вас був у весну на кірмаші проєктів, публічної презентації проєктів для Аршанщини. Головна мета таких мероприятий – це створення комунікаційних площадок для розвиття потенціалу місцевих активістів при уділі, ідеально, звісно, при уділі городських владів, бізнесу і для міркування питання регіонального розвиття на підтримку національних традицій і коштовностей. Эту идею под таким лозунгом «Разом до справы» мы просовываем у Беларуси уже 3-й год, и довольно поспехово можно уже оказать, потому что как раз завершается этот 3-й год. Сярод таких активностей, окром подобного формата мероприятия ток-шоу, есть кірмаші проєктів, про які ми вже згадували, публічні презентації ідей для конкретного регіону. І є такі клуби організаторів, ці дискусійні клуби, один з яких, до речі, проходив у Ворші у цьому році. Я трішки розповіду про формат зустрічі. Наше ток-шоу офлайнове, оно предуглеживает запрошение спикеров. Спикеры уже заняли почетное место. Все они, не побоюсь этого слова, однословцы у своей справе. И с допомогой спикеров мы сегодня попробуем обмерковать такую досить гучную тему, яку мы заявили, Ворша у пошуках городской идентичности. Натурально, что сегодня и в этих стенах мы, может, не отшукаем, де ж яна эта идентичность аршанская, с кем себе идентификуются аршанцы сучасные, але поспробуем десь по-новому, десь по-іншому звернуть на ті процеси, які відбуваються сьогодні у Ворші і у регіоні. Я би хотів представити спікерів. Роман Воронов, историк-администратор культурных проектов, Игорь Кузьмичак, громадский активист, редактор Аршанского регионального портала, и Наталья Хованская, директор клуба 1387, куратор стартап-школы, социальный предприниматель и громадская активистка с Бобруйску. Что дотычна до сённяшняй размовы, калі хто з вас читал анонсы, мы агучвалі цілий шераг питанняў, з чым можа ставацца Ворша, але рыхтуючыся да сённяшняга мерапрыемства, праглядаючы розныя публікацыі ў СМІ, асабліва за гэты год, немалаважны для Воршы, я бы хацеў працытаваць такі абзац з портала онлайнер, які па сутнасці можа задаць тон сённяшняй нашай размовы. За свой 951 год Ворша прошла удивительный путь от места боевой славы Великого княжества Литовского и центра просвещения с коллегиумом и путейской типографией Спиридона Соболя, ставшей центром белорусского книгопечатания, до полного забвения, от промышленного центра межвоенного времени до криминальной столицы эпохи застоя и перестройки. Сейчас у города новая ответственная роль. По нему и его окрестностям будет оцениваться работа правительства всей страны. Хочется надеяться, что городу от этого станет только лучше. Это был такой великий артикул на онлайнере, который вышел с нагоды такого пильной уваги республиканских уладов до Аршанского региона. Але мы крышку отойдем от таких глобальных питань экономичного развития и тих перспектив, які малює сучасний рад для Орші, поспробуємо поглядіти такі локальні питання, можливо, городського кшталту. І перше питання я би хотів задати Ігорю Кузьмичуку. Можливо, хто-нибудь з вас читав, літерально місяці 3 тому вийшло велике дослідження «Рейтинг білоруських городів». І там було включено в дослідження 15 білоруських городів з населенням 100 тисяч жихарів і более. З їх на опошнім місці оказалась Ворша. І, як це справді, все так древно.
Нагадається, там, по-моєму, оцінювалося більше соціально-економічне розвиття, наскільки я Ну, в основному там інфраструктурного, якби, забезпечення недотичного, ну, були питання культури і освіти, тим ліку на конт вищої едукації. Ну, об'єктивно, проблеми в Орші є, і тое апошнє місце, на жаль, на сьогоднішній день, воно заслужено було. Університету нема. Культура в городе некалькі год просто разваливалася, адчуванне было, што просто мэтанакіравана развальваецца. І хаця зараз у культуры адбыліся змены кадравыя, но вельмі сумнівна, што культура зможа вельмі хутка аднавіцца. Напрыклад, у горадзе няма ніводнага агульнагарадскога моцнага фестываля. Я не беру, скажем, тое, што ў ГЦК там фестиваль патриотичной песни, если нечто такое там проходило, да, где там ветераны, псевдо-ветераны, БРСМ и так далее, ну, объективно это совсем не было цікаво. Я беру фестиваль, ну, хотя бы формат Лепельского смока, где агульнагородские, які притягивают туристов и так далее. Принаймні культурного фестиваля нема. Да, есть шахматные, но это, напевно, больше для специфичной аудитории. Ну і інший шэраг праблемаў. Сапраўды, недарма у Оршы ў мінулым годзе адбыліся такія моцныя пратэсты нетуніяцаў, так сказаць. Нездарма на Оршу столькі зараз пільнай увагі, аб'ектыўна горад просто развальваўся апошнія шмат год. І апошняе месца, на жаль, на вялікі жаль, заслужанае. Ну, апошняе месца з 15 гарадоў, не з усіх гарадоў трэба заўважыць. Я боюсь, что калі б там было з 20, вынік для Орши был бы той же самый. Ну, Дубровна ж не ле. Дубровна были бы 20 не потрапила, напевно. Конечно, Дубровна яшчэ больше развалила. Да, сябры, гэта вельмі важны момант, які я упусціў. Я закликаю вас активно долучатися до нашої розмови, коли у вас будуть питання в таким організованим порядку до спікерів чи до модератора. Вернемся до розмови. Добре, чого нема, ми зрозуміли. А що є? Які позитивні зрухи, ці ініціативи є у Орші зараз? Ці розвиваються, ці з'явилися за апошні дні? Калі браць агулам Аршаншчыну як адміністрацыйную адзінку, то самае пазітыўнае гэта тое, што гораду абяцаюць вялікія ўкладанні ў праграму вось гэтага пад'ёма з руінаў пекла. Але гэтыя ўкладанні прыйшлі ў горад не ў тых аб'ёмах, у якіх яны першапачаткова абяцаліся, і прыйшлі даволі позна. Таму да канкрэтнага эфекта ад гэтых укладанняў яшчэ пройдзе пэўны час, трэба яшчэ пачакаць, ці запрацуюць яны сапраўды сур'ёзна. У астатнім у нас ёсць вельмі хорошы патэнцыял культурніцкі ў тым ліку, хорошы патэнцыял турыстычны, і зараз вельмі хорошым прыкладам магла быць тая ж самая Дубровіншчына, пра якую Станіслав Іванович сказаў, казіно, якое пабудавана на трасе, яно просто шыкоўна працуе і дае рабочае месца ў тым ліку і аршанцам. Орша блізкі да Расіі горад, тут і так адпачывае даволі шмат расейцаў. Недавно былі дадзеныя, што сярод жыхароў Смаленскай вобласці Орша адзін з топаў турыстычных. Ну і развіваючы турыстычны патэнцыял, мы, в прынцыпе, можам тое сёе атрымаць. Іншая справа, што турызм у Оршы, ён дзе-то так у прыярытэтах улады, у праграмах, якія пісала ўлада мясцовая, ён далёка не на першым месцы, канешне, но ён так у десятку ўваходзіць, но где-то там унізілі ў десятачкі. Чаму менавіта пра турызм я кажу? Для ўлады больш ставіцца на першае месца эканоміку, сацыялку, прамысловасць канкрэтна. Да? Чаму я скажу пра, што больш важны турызм? Таму што прамысловасць, ну, труп нават электрашокерам не адмовіш. Гэтыя прадпрыемствы ствараліся ў час Савецкага Саюза, і тэхналогіі, якія туды былі прывезены, яны ўжо былі састарэлыя на той момант, калі гэтыя заводы адкрыліся. Потому что все эти технологии были куплены где-то на Заходе, покуль они доехали, покуль людей научили, Заход уже наперед скаканул. И плюс варто разуметь, что эти заводы ориентовались на рынок, который полову света охопливал, да, той же самый Лигмаш и льнокомбинат. Сегодня такого рынка немає, его треба здобывать заново.
Ну, то есть агульно керунок думок я зрозумів. Тобто сфера послугов, на ваш погляд, это то, що перспективно може допомагати розвиттю сучасного варші. Ну, ми, до речі, поглянемо на прикладі прикладів, як це не странно звучить, досвіду наших спікерів. Але ось, вертаючись до теми, ось, скажімо, який образ творчий зараз панує серед горожанів, з чим вони себе асоціюють? Ці можна навіть поспробувати там у 5 словах описати зараз аршанську ідентичність. На великий жаль, вот эта вот фольклорная фраза «Орша, 3 турмы, ни одного театра». Може, 2. Да, и театр у нас полупрофесійний з'явився. Вот. На великий жаль, эта фраза пакуль яшчэ актуальна, і пытанне не ў колькасці турмаў, пытанне ў тым, што яна ў галовах сядзіць і на знешнім узроўні, і на жаль для вельмі шмат каго з аршанцаў. Не ведаю, сацыялагічнае пытанне ніхто не праводзіў, для каго яно актуальнае, но баюся, што для вельмі шмат каго. Дякую. Ми пойдем далей, і треба зауважити, що у Білорусі, в принципі, всього тільки 5 городів з населенням більше 100 тисяч, яких не мають статусу обласного центру і немає вищої навчальної установи університету, які у сучасності грає величезну роль у розвитку городським, розвитку регіону, бо це і місце для праці, це і молодь, яка не уїжджає з цих регіонів. Один з таких подобних регіонів є Бобруйськ. І ми, одне слово, як познайомитися з речаїсністю, з сучасністю Бобруйська і тими ініціативами, які відбуваються в Бобруйську для, скажімо, поліпшення огульного городського фону, ми запросили Наталію Хованську. Наталя, ви працюєте у, скажімо, регіоні з подобними сходячими умовами, може трошки насельництво, як ви розумієте. Да? Які ініціативи допомагають активізовувати городське життя Бобруйська, створити які устойливі образи. Ну і, якби треба сказати, що ну, такий офф-топ невеличкий, що ваш бізнес-проект, він показав себе як доволі удалий, який може формувати вокруг себе на основі яких культурних, соціальних проєктів устойливу городську спільність. Дякую. Добрый день, и я хочу додать, что не глядячи на все то, что доброе у нас есть, але Бобруйск занял передапошнее место в этом расследовании перед Вольшей. У Бобруйску шмат чаго ёсць, і мы ганарымся тым, што ёсць. У нас есть театр, у нас есть театральный фестиваль, у нас есть фестиваль для рамеснікаў, у нас ёсць шмат культурных установаў, але тое, што кажуць, у людзях у галаве не заўжды ёсць такая думка, што наш горад для сябе мы павінны рабіць самі, а не чакаць, што хтосьці да нас прыйдзе ці нешта прывязе, ці мы камусьці можам сказаць, што нам бы хацелася, каб тое было. А так праблема з вышэйшай навучальнай установай ёсць. У Бобруйску быў вуз, 2 гады таму ён зачыніўся, гэта быў эканамічны універсітэт, але ў нас засталося шмат каледжаў рознага накірунку, і таму зараз наша такая задача гэта працаваць з той моладдзю, якая ёсць, і працаваць з тым асяроддзем, якое ёсць вакол нас. Я гаспадыня такой крэатыўнай прасторы, тайм-клуб, антыкавярня, і гэта бізнес-праект. У нас там у арэндзе вялікае памяшканне, і мы робім там нейкія імпрэзы платныя, але таксама мы разумеем, што бізнес павінен укладаць свае грошы, свае рэсурсы ў развіццё горада. Калі кожны з бізнесоўцаў пачне нешта там рабіць навокал сябе, тады вось гэта асяроддзе пачне мяняцца. Я господин на секунду задать питание. Просто есть подобные социально отказанные успеховые бизнесы у Польши, эти з'являються,
Наколькі я ведаю, зараз у былых будынках бровара аршанского збіраюцца рабіць такі а-ля крэатыўную пласту. Так, гэта ідэя, якую мы агучвалі вельмі даўно. Нарэшце яна была пачутая, цяпер там сапраўды будзе шмат кавярняў, самі карпуса рамантуюцца. Дай Бог, што з гэтага нешта атрымаецца. Хацелася б там яшчэ больш крэатыва, пакуль што гэта просто хорошо, не ідэальна, але хорошо, да, ну, дай Бог, в прынцыпе, гэта пазітыўна. Это прадпрымальнік. Мясцовыя. Это не інвестыцыі, не, наколькі я ведаю, гэта мясцовыя. Ну, больш за тое, там будзе просто рамонт, а самі кавярні будуць займацца ўжо як у арэнду. До таго, як вярнуцца надалей, каб долучыць да нашай размовы Романа, вось якраз, калі у нас пашла такая размова крыху пра нейкія локальныя бізнесы, которые змяняюць гарадскую прастору, ці намагаюцца змяняць, можа прывядзеш прыклады з Віцебску ці з тых рэгіёнах, у якіх ты бываў, не толькі ў Беларусі, сацыяльна адказны бізнес, які вакол сябе робіць такую грамадскую прастору і тым самым дапамагае мяняць горад. Дякую. Всім добрый дзень яшчэ раз. Вяртаючыся да даследавання цэнтра новых ідэй, Віцебск там знаходзіцца на апошнім месцы сярод абласных цэнтраў. Будуць разам, все нормально. Трэба дапамагаць адзін аднаму. Праблемы блізкія, таму будзеш так. Я думаю, сапраўды вельмі слушны падыход, каб сабраць рады. І у Віцебску таксама ёсць такія месцы, ёсць такія бізнесы. Зноў жа паказальна, што прадпрымальнік аршанскі мясцовы, паказальна, што Наталя таксама нарадзілася па-руску, з'ехала, вучылася, потым вярнулася па-руску, пачала сваё прадпрымальніцтва. І ў Віцебску такая ж гісторыя. Это персанальная гісторыя, ну, напрыклад, взять центр ЗЭБ Інгі Багінскай, которая стварыла, доўга вела бізнес у такім абслугоўванні у сферы жаночай прыгажосці, а потым зразумела, што яе бацькам, которым за 70 гадоў, яны вельмі актыўныя, што ему Віцебску просто няма куды схадзіць, няма дзе пабыць за продуктамі, з думкамі, пасядзець, ну, нечым такім больш прывабным, чым цэнтр сацыяльнай дапамогі пры мясцовым абслугоўванні насельніцтва, да. І таму яна взяла ў арэнду вялікія памяшканні у завода і вось распачала менавіта такую на прасторах ініцыятыву для людзей трэцяга ўзросту. Потым, канешне, яна як прадпрымальніца бачыла, што людзей трэцяга ўзросту это не адплачваецца, што, на жаль, яна ўкладала туды вельмі шмат грошай, але нават акупіцца гэта вельмі цяжка. І таму это все пачало расці, там зараз і моладзь, там і замежныя студэнты з універсітэта робяць начныя нейкія рэйвы, ну, але прыходзіцца гэта рабіць, бо яна не можа просто пастаянна выдаткоўвацца сваёй кішэні. Таму, напэўна, на Беларусі зараз сапраўды інвестыцыя знешняя ў такія рэчы не распаўсюджаная справа. А нейкія мясцовыя гісторыі, калі яны прывязаныя да свайго месца, то так. Прыкольна нават взять Мінск з яго Кастрычніцкай вуліцай, дзе нешта развіваецца і купаецца менавіта мясцовым прадпрымальнікам, дзе Бел, Газпромбанк, не беларускі банк, купае, дзе таксама мясцовыя арганізатары, которые рабілі там 12 гадоў канцэрты, сэкономілі нейкую суму, каб нарэшце набыць сваё памяшканне. Ну, это все роўна не знешне. На жаль, для знешніх гульцоў міжнародных Беларусь яшчэ не зусім прывабная. Можа, яны не так патрэбныя. Все ж таки мясцовыя людзі лепш разумеюць, што патрэбна тут і зараз. Ну, калі мясцовым людзям считаць інвестыцыю выглядзе. А вот гэта ўжо другое пытанне. А вось гэта ўжо пытанне, наколькі ўладам гэта цікава, наколькі цікава інвестарам, мясцовым зноў жа. Ну, тут іншае пытанне, наколькі мы гатовы іх зацікавіць у гэта, што мы можам ім прапанаваць, калі яны прыходзяць да нас інвестыцыі. Калі казаць пра сацыяльнае, то, на жаль, нічога, акрамя палепшання асяроддзя, мы ім прапанаваць не можам, навошта яно ім. І калі працягваць вось пра ідэнтычнасць гарадскую, то вось што можа быць у Бабруйску, так? Вось што вы ведаеце пра Бабруйск? Ідэнтычнасць. Ну, гэта ці габрэі, ці бабры, насамрэч. Так? Адно другое. Моя крэатыўная прастора называецца 1387.
гэта ну, адно з першых успамінаў пра Бабруйску летапіс ФКЛ. Гэта год заснавання, такі афіцыйная дата. Бабруйску шмат гадоў, і не толькі габрэі, і не толькі бабры могуць быць звязаныя з Бабруйскам. Калі мы нават абіралі вось гэтую назву, мы шукалі штосьці вось гэта трэцяе, як ідэнтычнасць, каб гэта не было ні пра тых, ні пра тых. Але зараз мы актыўна супрацоўнічаем з габрэйскай суполкай Бабруйску, таму што гэта можа быць вось такая ну, цікавостка, да, каб людзі прыязджалі. І у адказ вось тое, што я казаў Ігор пра турыстычны вось гэты патэнцыял, мы адмовіліся ад гэтага. Вось наша актыўная гарадскія актывісты, мы, па-першае, вырашылі, што мы павінны зрабіць горад для себя, для тых, хто жыве ў горадзе. І толькі пасля казаць пра тое, што вось мы можам рабіць яго прывабным для турыстаў. Таму што калі ён не будзе цікавы нам, і мы толькі будзем создаваць нейкія працоўныя месцы, ну гэта ёсць большое пытанне да такога горада, калі ты будзеш там прыходзіць як на работу. Таму зараз мы працуем над тымі праектамі, каб паляпшаць наша жыццё, каб ствараць тыя фэсты, якія б мы хацелі бачыць, каб ствараць тыя публічныя прасторы, якія патрэбны нам. Калі там моладзь, насамрэч з моладзю вось мы спрабавалі працаваць, але гэта не тая мэтавая аўдыторыя, таму што яны з'язджаюць. Мы можам там працаваць са школьнікамі і казаць, як добра жыць у гэтым горадзе, любіць гэты горад, укладаць нешта, але мы разумеем, што потым яны там на 4, на 5, на 6 гадоў з'едуць, і не факт, што яны вярнуцца назад. Таму мы такія больш суровыя, і мы працуем там вось 30, 25 плюс і далей. Калі ўжо вярнуліся, ці гэта маладыя спецыялісты, якія прыехалі ў горад, і ім патрэбна, яны хочуць развівацца, яны пабывалі ўжо недзе ў вялікім горадзе, яны павучыліся, яны паглядзелі, якая там культура, яны прыязджаюць і кажуць, мы хочам рабіць здесь, ці мы хочам пабачыць, ці мы хочам прыходзіць на нейкія адукацыйныя сустрэчы, культурныя імпрэзы, і вось мы з імі пачынаем працаваць. Пасля ёсць такая мэтавая група, гэта бацькі з дзецьмі. Ім таксама хочацца, каб дзеці займаліся чымсьці новым, чымсьці інавацыйным. І гэта такая ніша нават у бізнесе, каб прапанаваць нешта для іх. І вось мы працуем, напрыклад, дзеці прыходзяць да нас на інавацыйныя заняткі, а бацькі таксама могуць у гэты час пасядзець і чымсьці пазаймацца цікавым. Вось такая аўдыторыя. Ну і сталыя ўжо такія бабруйчане, там 45 плюс 50, яны добра ведаюць горад, яны добра разумеюць, што там можа быць цікавага ў горада, прывабнага. Яны ведаюць, што яны ўжо там кар'еру яны пабудавалі, дзеткі ў іх ужо выраслі, і яны могуць нешта такое рабіць для горада, вось і быць патрэбнымі іншым. Вось мы працуем з такімі мэтавымі групамі і разам робім вельмі цікавы праект. Я могу распавесці. Да, вот просто парочку таких прикладов мы с одним словом Галей попросили. И у меня есть презентация, когда я уже родила. Запусти меня, я буду листать. Сейчас, секунду. Бабруйск, насельніцтва амаль што 220 тысячаў, і вось такой факт, мы зараз яго вось як ідэнтычнасць такі прасоўваем, таму што был перыяд, калі была Бабруйская вобласць, а не Магілёўская. І для нас гэта вельмі таксама такая важная. Калі мы пачыналі выходзіць на вуліцы з нашай крэатыўнай прасторы, першае, што мы пачалі рабіць, мы ўдзельнічалі ў такіх мерапрыемствах гарадскіх. Я думаю, што у вас таксама ёсць Дзень моладзі, свята горада. Ну, я спадзяюся, што ёсць. Ёсць? Ёсць. Дзень мороженого. О, вы кажете, у нас нема Бабруйску дня морозива. Ну, это у нас у День обороны детей. У вас так само нешта проводится. Ну, вось у нас есть Дзень моладзі, мы просто выходзілі на вуліцу, таксама дамаўляліся з уладамі і праводзілі такія бібліятэкі. У нас шмат настольных гульняў, і мы казалі, што вось, акрамя там відэагульняў, якія цікавыя дзеці і моладзям, можна гуляць у настолкі.
і мы просто удзельнічалі ў гэтых гарадскіх святах. Нам нічога не давалі, мы прыносілі свае там столы, крэслы, всю мэблю і вось играли. Гэта было дзе моладзь, дзе не зусім моладзь, уже я адчынілася. Яны, вось гэта пара людзей, яны прыйшлі, пазнаёміліся на нашы прасторы, і вось хутка ў іх уже будзе Новобобрычане. Так. Вось гэта тое, з чаго мы пачыналі прыходзіць у гарадскую вось это асяроддзе. Мы нічога не выдумлялі, а просто дадаваліся да таго, што ўжо было. Пасля вось гэтых вулічных прастор насамрэч мы пазнаёміліся з гандлёвымі цэнтрамі, якія таксама ёсць у Воршы, і пачалі ўдзельнічаць. Яны там нейкія рэкламныя такія кампаніі праводзілі, а мы ім сказалі: глядзіце, мы таксама можам да вас прыйсці і для вашай аўдыторыі, для вашых кліентаў рабіць нешта цікавае. Пакуль там бацькі будуць хадзіць нешта набываць, мы можам проста пагуляць з дзеткамі, пасядзець і распавесці ім пра вось гэтыя настольныя гульні і пра нейкія іншыя цікавыя рэчы, чым можна займацца ў вольны час. І вось мы збіраліся, просто вось гулялі, прыносілі зноў з сабой і распавядалі пра горад. У 2017 годзе Бобруйск такой был у нас статус культурной столицы. Это такие переходящие знамя. Культурной столицы. Наши Будзе. У нас усё наперад. Статус, калі вось нічога такога не адбываецца, але ты культурная столица і павінен неяк сябе адчуваць вельмі культурна ў горадзе. Ну, у нас тэатральны фестываль быў, але ён у нас і так быў і да культурнай сталіцы. У нас быў фестываль «Венок дружбы», але таксама ён у нас і да гэтага быў, але гэта вось сказалі, што гэта ўсё культурная сталіца. І мы вырашылі, у нас няма вулічных музыкаў. Ведаеце, ёсць яны Воршы, ёсць, няма? Нема. Вось. І мы вырашылі, што мы патрэбны музыкаў збіраць і проста, каб яны на вуліцы гралі для гараджанаў. Але так атрымалася, што прагаласаваць гэта вельмі цяжка, каб можна было выйсці на вуліцу, гэта ўжо масавае мерапрыемства, а мы ж вырашылі, што раз культурная сталіца, то гэта павінна праходзіць кожную суботу. І мы дамовіліся проста з кавярняй, што яны давалі нам куды там падключыцца. І гэта было на такой тэрыторыі побач з імі, і выканкам сказаў: окей, но калі нешта здарыцца, то вось гэта кавярня будзе за гэта за ўсё адказваць. Але мы не збіралі людзей, каб гэта было там канцэрт. Людзі проста гулялі міма і траплялі, вось розная музыка была. У нас прайшло 8 акустычных вечароў, людзі вось проста праходзілі, слухалі, потым стала болей людзей збірацца. Яны пачалі знаёміцца паміж сабой. Гэта такія людзі, якія дагэтуль не ведалі, але шмат было радасці, і дзеці былі там, было супер. І апошні вечар мы зрабілі такое стрит-караоке. Гэта калі самі жыцелі горада маглі прыйсці і пець нешта самі. Мы ўжо не запрашалі ніякіх музыкаў. Тады сабралося амаль 400 чалавек. Што спявалі? Спевали Би-2, спевали некие народные песни, спевали... Шлягер российский звучали, но куда деться лево. Пели розные, так нават я уже не вспомню, что пели, але было вельмі шмат людей, потом успоминали, и з гэтай вось таких вечаров у нас нават вось такі атрымаўся проект Бобр 3. Мы вось такі, калі ў Бобруйск прыязджаеш, есть такі знак, калі там Бобруйск у цэнтры, а ўсе дарогі, ўсе шляхі ідуць у Бобруйск. І мы працягнулі рабіць вось гэтыя музычныя сустрэчы, але ўжо восенню і ўзімку на свае прасторы. І людзі, хто ведаў, яны перазнаёміліся, і вось так атрымліваецца сабраць вось гэтую гарадскую супольнасць, так, кам'юніці, якія ведаюць адзін аднаго і гатовы нешта рабіць разам. У нас не было на прасторы такой музычнай нейкай апаратуры, і мы думалі, што мы краудфандынгам попробуем на гэта ўсё сабраць. Мы не сабралі грошы вось проста так, але з'явіліся тыя ж людзі, якія прыходзілі да нас на музычныя вечары. Яны проста прынеслі нам гэты апарат, і ўсё было супер, і мы вось рабілі шмат і робім зараз музычных вечароў. Гэта наша супрацоўніцтва з габрэйскай суполкай, гэта вось іх пляцоўка, і мы
у прошлом году проводили такую серию дискуссий, дебат-клуб это был, з рознымі прадстаўнікамі на розныя тэмы, але менавіта вось у іх там на пляцоўкі. І гэта было вельмі цікава, калі мы вось на гэтай фота гэта мы абмяркоўвалі нацыянальную культуру, ёсць такія там глобалізацыя, а ёсць нейкая нацыянальная ідэнтычнасць. Адна група казала, што так, павінна быць, вось тое сваё, другія казалі, не, нічога не патрэбна, глобалізацыю, усе адзіныя. Вельмі цікавы такі быў праект, і таксама збіраліся людзі з розных суполак, знаёміліся паміж сабой. Вось такія. Вось гэта, ведаеце ли вы такі праект «Жывая бібліятэка»? Гэта калі людзі выступаюць як кнігі, і яна такая направлена на разбурэнне стэрэатыпаў. Калі мы глядзім на чалавека, і, напрыклад, калі гэта габрэй, то ў нас ужо ёсць у галаве, хто ён і што ён і як. А тут прыходзяць людзі, габрэі, інваліды-вазочнікі, і яны распавядаюць самі, цябе на твае пытанні адказваюць, што і як ёсць. Але вось каштоўнасць гэтай жывой бібліятэкі гэта было ў гандлёвым цэнтры. Вось проста на пляцоўкі мы прынеслі таксама там сталы, стулья, і кожны мог прыйти ў краму і прыяднацца да такой імпрэзы. Гэта было вельмі цікава, але мне казалася, што зараз усе рынуцца, просто гэта ж так цікава. А вось не, яны стаялі такія, глядзелі, але падыходзіць не гатовыя былі. Але былі тыя, хто нас ведаюць, хто ведае гэты фармат, і вось яны ўжо ўдзельнічалі. Вось такая класная жывая бібліятэка ў нас на публічнай гарадской прасторы атрымалася. Гэта зусім розныя людзі, і гэта нашы валанцёры. Под Бобруйском ёсць пасёлак Глуша, гэта малая радзіма Алеся Адамовіча, але гэта таксама тэма такая, ніхто пра гэта не ведае, і ведаць, шчыра кажучы, не вельмі хоча, але Алеся Адамовіч гэта вельмі выбітная, на мой погляд, такая асоба для беларускай гісторыі, беларускай культуры. І вось у пасёлке Глуша, ён там пахаваны, там ёсць дом аптэка, дзе яго маці працавала, яны там нейкі час жылі, але больш нічога няма, і дом гэты стаіць такі, ніхто на яго не звяртае ўвагу. Мама, што 2 гады пыталіся неяк на афіцыйным узроўні там гэту тэму закранаць, подпісы збіраць, каб з'явіўся нейкі бюст, але гэта ніяк не варушылася. І журналісты пра гэта не хацелі пісаць, і нічога не атрымлівалася. І вось у гэтым годзе мы з камандай актывістаў придумали, што трэба нешта зрабіць вельмі простае, каб яно было ўсім зразумела. І мы зрабілі з прыпынку Глуша, які радам побач з гэтым будыначкам знаходзіцца, вось такі арт-аб'ект, гэта было адкрыццё. Прыпынак Адамовіча мы проста размалявалі, прыехаў мастак, графіціст, і размаляваў гэты прыпынак. Ну, мы дамовіліся з сельсаветам, усё гэта было сагласавана. І вось тады пачалі звяртаць увагу, пачалі распавядаць, пачалі казаць. Пра гэта напісалі ўсе СМІ, а некаторые нават там з беларускага, я не ведаю, перавадзілі ў Google Translate, таму што нават прозвішча мастака Благі, яны перавялі як добры. Было смешна, але шмат, і там тэлебачанне прыехала, і пачалі казаць, што так, гэта ж гэты дом, і вось у гэтым момант мы сабралі на краудфандинге адразу же грошы на бюст Алеся Адамовіча, і калі раней стаяла пытанне з сельсаветам, ой, пастаўце яго дзе-небудзь там каля дома, каб ніхто не бачыў, то зараз яны ўжо просяць, каб мы яго там каля дома культуры паставілі. Замест так, вось такі прыпынак Адамовіча. І таксама быў такі страх, што прыйдуць жа нейкія нехорошыя людзі, і ўсё там испорцяць, і ўсё такое. Але ў нашай камандзе, вось на нашай суполкі ёсць футбольны трэнер, а ёсць дзеці, якія займаюцца вось у яго камандзе, яны жывуць у Глушы. І вось ён патэлефанаваў і сказаў, слухайце, хадзіце там, глядзіце, таму што гэта вельмі добра. Грамадская варта. Так, і вось зараз ужо атрымліваецца у верасні у іх ёсць свята Глушанскі хутарок. На гэта свята мы прэзентавалі,
І менавіта вось зараз кожны год на гэта свята мы будзем нейкія імпрэзы рабіць. У наступным годзе, акрамя таго, што мы актыўна працуем над тым, каб у гэтым доме зрабіць музей. То есть гэта ніхто не адмяняў, але гэта такая доўгая справа, нецікавая для СМІ, а каб была інфармацыйная падтрымка, у нас зараз будзе такой конкурс кароткаметражнага кіно, калі мы прапануем па тэкстах Адамовіча знімаць моладзі нейкае кіно, каб яны паспрабавалі. Ну і ў Мінску ёсць прэмія Алеся Адамовіча. Вось зараз мы вядзем такія перамовы, каб яны прыязджалі ў нас, гэта ўсё ж такі праводзілі ў Лушы, там, ці ўжо ў Бабруйску бліжэй, каб мы маглі вось гэта ўсё разам збіраць інфармацыю. Гэта... Пакуль вось перагарнік раз на Адамовіча. Пакуль проста ёсць такая нагода, бо Воша адзін з таких брендаў, сапраўдных брендаў Воша Владимир Караткевич. Пытанне да іграў, такім чынам у Вошы ідзе популяризация, популяризовать тут уже и не треба, всем этому человеку. Яким чином Воша зв'язує за собою Караткевича, ці Караткевича зв'язують з Вошей у такому городському контексті? Припинки Караткевича, я так розумію, нема у Воші. По-перше, вельми класна презентація. От на кожную з гэтых амаль на кожную з гэтых тем, которые вы презентовали, я могу распавесці гісторыю, як у Вошы гэта абламалася. Альбо было закрыто. Напрыклад, вулічныя музыкі у Вошы 4 разы выступілі. Таксама каля кавярні. Наконт Караткевича гадоў 6, можна трохі больш, мы прапанавалі чыноўнікам, давайте размалюем один дом. У тым годзе ў Рагачове з'явіўся партрэт Караткевича на доме. Мы сказали, вот давайте размалюем один дом, у нас есть мастак, з вас трэба даць просто дом. Грошы мы самі знойдзем, там, тое сёе. Не далі. Гэта наконт. А вот без тлумачэння прычын. Может быть, яны патлумачылі, калі бы афіцыйную гэтую прапанову зрабілі, но да афіцыйнай просто не было сэнсу дабірацца ўжо. Потому что пасля нашай прапановы, да, праз некалькі дзён сказалі, не, все. Вот. Наконт Караткевича тут не кепска вельмі справы абстаяць. Існуе музей Караткевича, які праводзіць свае мерапрыемствы. Існуе, направда, з калектывам постоянная такая проблема, но это субъективная рэч. Да? Объективные они не кепска популяризуюць Караткевича. Может быть, не настолько масштабно, але кропкава и вельмі хорошо. Проводится даволі шмат мерапрыемстваў. У гэтым годзе хорошая шуміха вакол Караткевича атрымалася з продажам дома Караткевича. Таксама хороший прыклад, як туды выканкам умешаўся. Вот. Як умешаўся? Калі мы абвесцілі... То есть, нагадаю, что справа была такая, что мы даведаліся, что яго збіраюцца знесці, продать под взнос. Тады мы абвесцілі вось гэтую кампанію, што мы збярэм сродкі і выкупім яго. І калі гэта кампанія выйшла ў СМІ, вельмі круто выйшла ў СМІ, мы яе насамрэч яшчэ не пачалі, не стартанулі, толькі абвесцілі пра намер. Вот. Гэтым заняліся выканкамаўскія чыноўнікі. Думаю, што мэта іх была якраз таки не даць актывістам грамадскім гэты дом выкупіць. Ну, атрымалася ў выніку все класна, да? То есть яго выкупіў уладальнік 5-го элемента. Грубо кажучи, там теперь наша ідэя спрацавала зноў жа, да, при тым, што мы не ўклалі ні адной копейкі. Вот, я вельмі задаволены гэтай не пачаўшейся кампаніяй. Ну, вот так вот. І гэтая шуміха, конечно, яшчэ больш прыцягнула ўвагі да Караткевича. У нас ёсць у планах заснаваць літаратурны фестываль у Оршы. Пытанне, калі гэта атрымаецца, ну, але ён будзе 100%. Я ведаю, з такімі думкамі Сяржук доўг ушоў. Гэта адна і тая ж думка, яна проста ўжо абмусольваецца рознымі людзьмі. Вот, гэтая думка і ў Паліны Степаненко ёсць, таксама у Пецківеніцы, і яшчэ шмат. Гэтую думку можна ўжо нават у Мінску сустрэць, у Беластоку. Вот, але гэта ўсё пра адзін і той же фестываль. Рабочая назва фестываля МУК. Вот. Ну и там, конечно, там будет место для Караткевича вельмі сур'ёзнае. У нас вельмі актыўна працуе таварыства беларускай мовы. Вот Юрий Александрович узначальвае яго таксама мерапрыемстваў шмат по Караткевичу. То есть вакол Караткевича даволі шмат крутится, але зразумела, что Караткевич
Ну, калі гаварыць пра гарадскую ідэнтычнасць, да, гэта круто, але баюся, што гэта вот даволі вузка. Все ж таки літаратура сёння гэта хутчэй на вузкую катэгорыю людзей арыентуецца. Зацікавіць такую інтэлігенцыю хутчэй. Таму агульнагарадскім брэндам, які мог бы прыносіць дадатковы доход у бюджет горада, ставим лайки, пишем комментарии. Ну, это дискуссийное питание. Можно проговорить. Задаем свои вопросы. Зрозуміло. Наталя? Так, у меня Дякую, да? засталось и так, за 7, так, одна это такие барахолки. Мы начали робить их в этом году, и на самом деле мы начали робить их на своей пляцовке. У нас з'явился такий дворик, але мы плануем это зробить публичной городской просторой, такие дворы, где ты можешь прийти, провести час з дзецьмі, з сябрамі і нават потрапіць на нейкія імпрэзы. І вось барахолка гэта як зноў для нашай вось гэтай актыўнай супольнасці, як людзі могуць пазнаёміцца адзін з адным, як яны могуць стаць бліжэй, як яны могуць потым уже штосьці рабіць разам. І гэта фрымаркеты, барахолкі, людзі прыносяць нешта сваё тэматычнае і могуць проста абмяняцца, пачаставацца, падарыць нешта адзін аднаму. Гэта было супер, вось гэта была такая восеньская, і ладзілі мы гэта 14 кастрычніка. Вось такое было файнае надвор'е, гэта наш двор. Вось людзі прыносілі ўсё, што было восеньскае. Были майстар-классы по хлебу, по зелкам, по таким букетам з розных вось гэтых яблык і ўсяго астатняга. Было шмат людзей, усе частаваліся, меняліся, і потым мы танчылі. Вось такая прастора з'явілася у нас асабіста у гэтым годзе. Ось такія. Працягваючы пра культурную сталіцу, у нас была такая спроба зрабіць такі календар культурнага гараджаніна, калі мы будзем збіраць, заўжды ў афішах ёсць нейкія афіцыйныя імпрэзы і мерапрыемствы. Калі там нешта ў тэатры адбываецца, ў кіно, ў домах культуры, але мы кажам, што ёсць яшчэ шмат неафіцыйных мерапрыемстваў, і кожны можа знайсці нешта цікавае для сябе. Калі людзі кажуць, ой, у нас нічога не адбываецца ў горадзе, таму я лепей дома там пасіжу, мы кажам, не, глядзіце, нічога, мабыць, не адбываецца ў гэтым вялікім маштабе, на вялікіх прасторах, але фітнес-клубы, розныя дзіцячыя установы, такія бібліятэкі, яны ладзяць шмат чаго цікавага, але яны не могуць расказаць пра гэта. І мы зрабілі вось такі календарык. З аднаго боку былі імпрэзы афіцыйныя ў тэатрах, дамах культуры, а з іншага неафіцыйныя. Друкавалі мы гэта самі, мы проста сабралі, вось тут няма, там унізе мы дадавалі лагатыпы нашых партнёраў бізнес, і за кошт гэтага мы друкавалі па 3000 экземпляраў кожны месяц. І потым гэтыя ж партнёры, там фітнес-цэнтры, нейкія салоны прыгажосці, дзіцячыя установы, кавярні, яны проста забіралі. І мы запустілі там акцыю, што кожны вось у культурнай сталіцы, кожны чалавек павінен мець пры сябе вось гэты календар. І гэта класна разыходзілася. Але наша вось гэтая ініцыятыва недзе ў верасні, яна пачала так затухаць, і ўжо гэтыя не так былі актыўныя, стаміліся бізнесоўцы, яны перасталі даваць грошы, і вось мы раздрукавалі вераснем апошні, і ўсё. Але ўсе гэта помняць, яны кажуць, ну што, можа зноў пачнеш, давай усіх вырашыць. А вось неяк пакуль няма такой, зноў павінна нейкая матывацыя з'явіцца, але я думаю, што нават вось дызайнерка, яна распрацавала. Бачыце, вось гэта ўсё, вось культурны 3.0 Бабруйск, гэта такой 3.0, гэта менавіта такая культура, где кожны можа знайсці для сябе нешта цікавае і аўдыторыю. Няхай гэта будзе імпрэза на 5 чалавек, але ім будзе цікава. Не абавязкова збіраць там вялікія залы ці там гарадскія гулянні. Ну, вось гэта тое, што я хацела распавесці пра імпрэзы, і у меня тут хутенька
гэта так показать нашу прастору 1387. Зараз у нас такі двухповерховы будыначак. Гэта вялікі зал, где проходзіць курсы мова на нова у нас адбываюцца. Не ведаю, ці ёсць горшы такія курсы, няма, не даехалі до вас, они вельмі класныя. Спрабавалі так само. Ну, розныя музычныя вечарыны ў гэтым зале. У нас есть мягкая зала, где можно собраться, поглядеть кино, так само некие клубы, литературные клубы там отбываются, киноклуб. Дзіцячы пакойчык абавязкова, потому что вось у нашай аўдыторыі, як казала, гэта ёсць дзеткі, і калі прыходзіць, вось тут могуць пабыць дзеці, пагуляць, пакуль вы будзеце на нейкай адукацыйнай сустрэчы. Студыя, тут збіраюцца, малююць, вышываюць, там валянне, усякае іншае. Вельмі шмат такіх цікавых творчых людзей у нас збіраецца. Музыкальныя класы, розныя інавацыйныя заняткі праходзяць для дзетак. Дзякуй. А кому принадлежит будинок этот? Гэта прыватны будынак, і мы арендуем яго. Арендуете? Арендуем. Ну, это все нагадывает, находится в Бобруйську, а не в світі, в неким іншим большим городі. Дякую, Наталя. Здається, такий приклад доволі натхняльний. Я би, ну, коли ми зараз кришечку, там картинка сховалася наша. Не важно. Не важно, я думаю, что можно попробовать. Коли ми кришку порозмовляли у тим ліку про приклад Бобруйська, яким чином культурні такі соціальні проекти на вигляді бізнесу і для цього у тим ліку допомагають створити городські супольності, допомагають розвивати і створити певний образ города. Хотілося б пойти кришку далі, і тут буде таке питання до Романа Воронова, щоб він зовсім не засумував. У тим ліку. Роман, ти, скажімо, адміністрував доволі велику кількість історичних і таких культурологічних ініціатив у Вітебську і поза його межами. Може, розповіді 2-3 яких приклади таких ініціатив, які допомагали розвивати місцеву ідентичність, стали історією, і навіть пішли далі у інші городи, в інші країни. Про інші городи, інші країни так одразу не скажу. Я просто скажу. Про Вітебський алфавіт. Ну, поїздку ти сам розповіш. Але з історичних ініціатив, ну, я просто сам як історик в едукації, це знову особиста історія. Історик, особиста історія. Хотілося так, тому що робити для города і для його ідентичності, для горожан, щоб їх об'єднували, менавіта на базі минулого. З особистого досвіду добре працює той, що не войовниче по своїм характері, я маю на увазі. Наприклад, найбільш така ярка подія, яка притягнула найбільш велику кількість людей, це було святкування юбілея Магдебурзького права. Наскільки я веду, у Ворші так само юбілей Магдебурзького права. На 1620-х. Бок, ось літерально праз год у Ворші буде 400-годдзе, вельмі круглая дата, і на свой досвід я хочу сказати, що у нас це пройшло вельмі ярко, до гэтага долучилися мясцовыя канструктарскія клубы, нехто прыязджаў з іншых гарадоў. Магдебургскае права прадстаўлена ў даследаваннях вельмі шырокіх гісторыкаў акадэмічных, тому з акадэміі навук было не праблема запрасіць вельмі такіх паважаных ученых, атрымаць ад іх абгрунтавальныя нейкія лісты для выканкама, которые бы подтвердили, что это сапраўды вельмі важная дата. Ну и для Витебского вогуле, где в центре стоит ратуша, як знак Магдебургского права, ну, як символ атрымання города на самокіраванне. Так это все неяк подбухторвало людей на то, что это норма для Витебского, это тема самокіравання, что это наше доброе минулое с часов Великого князя Литовского, и, кроме того, минулое самокіравання, что называется. Тому это сапраўды выбухнул. Ну, вот, были там сотни людей у нас на разных импрезах, были конструкторские бои у зале, бо там сакавік месяц еще холодновато для улицы. Были экскурсии по так званому Магдебургскому Витебску, нечто мастацкое так само было. Мы подрыхтовали несколько
публікацый у розных выданнях. Ну і вось гэта было неяк вельмі магутна. Что хотел бы до литературы вернуться, мы тут закранули Краткевича, закранули Олеся Адамовича. У Витебску, як у городе, ну, на жаль, так вот не народился, не хочется покрыўдзіць, але Витебск спрабуе себе признавать в литературном сенсе как областный центр. Да, и что вот в Витебской области, например, народился Василь Быйко, у Витебской области народился Рыгор Барадулин. Ну, например, мы спрабовали актуализовать себя дядька Егора про фестиваль Барадулинки, то бок с таким поджартом с некими не зусім сур'ёзнымі рэчамі, і которымі ў сваім жыцці карыстаўся таксама літаратуры Рыгор Барадулін. І гэта таксама спрацоўвала. Я згодны, што літаратура на сённяшні дзень гэта не той мейнстрим, который для моладзі асабліва важны. Але Ваше слово в уши Виктору Мартиновичу с его сотенными шерками за новым романом. В городе Минску. Ну, в сенсе... Ну, это так само, знову ж, коли процент взяти з тих, хто прочитав Мартиновича, я так само він люблю його творчість. Процентовочка, та... На щастя, у нас є школьна програма. В этой школьной программе дети проходят Короткевича. И эти дети проходят Барадулина. Для их это родные имена, и когда они шуют, и приходят, там, приезжают в Вошу, для их Короткевич это не пустое место. Они ведут, кто это, хочет, не хочет. Вошу все уже знал, что я на Короткевичу, да, только он активно. Это моя боль, потому что Витебску нема. Мы не все вот спробовали, хотели, обмярковывали, але не запустили. Бо гэтым трэба вельмі масава, і тады на гэтым грунце можна апрацоўваць літаратурную тэму яшчэ. Нехай там не чыталі Барадуліна і двухрадкоў не прыгадаюць, але як сімвал, як знак нашай літаратуры, як вельмі выбітны чалавек, который жыў недалёка. Калі рабіць экскурсіі школьныя, то па Ушачыне можна цэлы дзень катацца толькі па літаратурных месцах. Дом Барадулін, там есть люди, которых памятают. Просто мы сами робили экскурсии, край поэтов. И это так само вельмі спрацоўна, глядзячы на то, што сапраўды літаратура, паэзія сёння, ну, паэзія з маладых людзей вот, цікава, да? Хто ходзіць, хто гэта слухае. Але былі сотні людзей прыходзілі на Барадулінкі, это некалькі гадоў быў фестываль у цэнтры горада, і вельмі класна адбывалася. У вас еще и конкуренция от литературы, конкуренция с мастацкой школой, все что. Да. Мастацкая школа. Я это нават не верю. Там у нас есть незалежных разных дзеячоў, которые поміж собой нават сварацца вакол гэтай мастацкай, што хто там самы праўдзівы сярод них інтэрпрэтатар. Ну, але ну все робят добрую справу, я просто про это не кажу, что так само добро отрывается. А про международный, да, у нас был проект «Витебский алфавит», просто... Да, я хотел попросить распавесці просто в контексте уцягвання мясцовай супольнасці, уцягвання гараджанаў до этого проекта. Вельмі лёгкий у свою идею, мы просто просили горожан досылать нам по литрах алфавита знаковые феномены, связанные с городом Витебска. Без розницы. Особы, месцы, некие историчные з'явы. Мы отрывали, ну, там шмат, некие под сотню, может, листов у нас приходил на e-mail. Некто присылал некую одну литерку, некто присылал целый алфавит, и на кожную литеру расписывал. Вельмі шмат было такого, кажуть, сміття, ну, розное высылали. Некто там жартовался, взрослых расписывал. Неважно, мы это все пособрали. Отправили в жюри, куда собрали представника от Гонкама, от Союза мастаков. Я даже пакуль сегодня готовился к нашей встрече, на диву знайшоў вельмі шмат знаёмых мастакоў, которые в Витебской мастацкой школе належат, живут в Витебску, которые Ворши народились. Странно, например, ну, мне было вельмі приемно доведаться, что Ворши достатково могутный на самом деле мастацкий грунт. И ну, то, как мы дослали до этого жюри отправила, мы спочатку скомпонували по колькости, наибольшую колькость на кожную литру, сколько нам дослали пропанов. То, как там ясно, на литру А у нас прислали 20 альгердов, ну и это уже было, типа, вот альгерд. Нет, мы показывали, просто давали весь спис, але вылучали лидер глядацкие симпаты. Вот. Альгердов 20 штук дослали, И что же, лидер душа было? Лидер душа, не тяжко здогадаться, был Марк Шагал. Маков.
Шмиров і Шмакова досилали. Да. Але, здається, ну потім ми правда хитрили, то як хитрили? Ми на літру Шамнас і Шмирова, наприклад, і Шагал досилали. Шагал досилали на літру М, якщо вельми шмат. Ми мені там спробували, як все ж таки Шмиров трапив і Шагал. Коли там або на там апострофы, кстати, або на літру Уністадову ми ставили Быкова. Хоча Быкова досилали вельми шмат на Б, ну правильно, вельми шмат. Але у нас, звісно, ще там було цікаво і на Б. Славянський додаток. Да, ну, а на літру ніхто не досилав. А Уністадову для Быкова ми поставили, як ясно, Быкова на Уністадову, а зараз на другим місцем, ну, тобто він був на літру Б. І ну, вельми стрельно. На презентации мы выпустили там пару сборников мы не друковали, но пропонували в электронном выгляде, друковать не было грошей, друковали просто показать людям, как это может быть. На презентацию пришло вельми шмат людей, шмат писал, як досылали свои пропановы. И вот по утягиванию горожан и заодно отсачить, вот, что цікаве им. Я не прихильник того, как, что вот мы мусимо поцікавитися у людей, що їх цікаво, і не тільки в це бити. Ні, як кажуть дослідчики городського брендування, ідентичності, горожане формують ідентичність, але і ідентичність формує горожан. Ми можемо наражати в образи, з допомогою яких витягують людей з стереотипу того, що як город Турму. Я в детстве не часто прожил в Оршу, и не ведающий этого образа, для меня Орша была улица Флёрова, у карьеры мы гулялись, и был классный город. Я помню, приезжал, батька мне дал всюду беляш набывал на Чугуничном вокзале. Это был цудовный город для малого. Это для того, как сказать, что негативний образ так само формується громадством. Давайте ж хай громадство формує позитивний образ. Давайте виносить наверх добрі речі. І потім, це вельми легка ідея, і у нас, наприклад, містечка Витебська Тому Прокоф'єва. Вона взяла цю ідею, зробила свій мастацький алфавіт. Вона вже сама, що їй цікаво, вона попросила у нас цю книжку, потім попросила весь спис, хто там що писав, адмалювала різні речі. Потім вона поїхала у Арменію і там робила... Казахстан. Потом Армению сейчас. Да, она вот на армянский алфавит, Том Прокофьев, который натурально книга уникального армянского алфавита. Так само нечто робила там здесь, потом в Казахстане нечто робила. Ну и так это пошло. Это алфавитная вельми легкая тема, можно граться. Ну, в Оршу в этом плане двое письменников выпустили аршанскую азбуку. Але яны не утягивали громадство в это сами по себе, просто забили, собравши так само феномены Орши на кожную литеру. Да, мы поспробовали еще надать этому серьезности, запросили однословцев, мастацтвознавцев, историков, як бы с посадами, как они на кожный обранный феномен, и писали артикулы для историков. Это было не только люди, которые не ведают, чему и что это такое трапило. Шмат удавав було, вельми от чому там трапив на літеру С знову, такий чудовний чоловік, стільки зробив для Витебська. Чому у вас стріт-арт на літеру С? Ну, проголосувало вельми шмат людей за літеру, за стріт-арт, за вуличне мистецтво. У нас, правда, такі вуличні мистецтва досить активні. Ну, що я зроблю? І вас одразу, пардон, це не я. І так само можна... Питання більш до Ігоря в контексті ось того, що казав Роман, але і від всіх спікерів, дотично, скажімо, своїх регіонів. Ось наколькі сьогодні історико-культурна спадщина, у цілому, не тільки будинки, об'єкти, але і особи, і події, вони впливають на городське життя. Тобто, наколькі вони виявлені у цілому Польщі. Ну, уплываюць гэта адназначна езуіцкі калегіум не толькі як будынак, але і як былая установа адукацыі і культуры зноў вярнулася да культуры. Сёння там і бібліятэка, і галоўная мастацкая галерэя, аддзел культуры, там музейны комплекс і гэтак далей. Такі цэнтр культуры аб'ектыўны стаў. Што ў нас? Ну, Караткевіч, конечно, уплывае. Да, вот зноў жа, там невялікая колькасць насельніцтва, вот на тыя ж самыя, на дзень народзінаў Караткевіча, ну, аб'ектыўна это збіраецца некалькі дзесяткаў чалавек,
Але ну вот под корочки-то он все одно есть, да, и все одно он уплывае, и на информационную простору он уплывае, бо ну, все сайты, все газеты, все СМИ пишут про Короткевича на день его на родину. Что яшчэ Ці можа ёсць могу якія-нибудь сказать? адмысловыя вялікія проекты такие историко-краеведческого характера Ворши, которые притягивают людей? Ну вот я, допустим, знову ж таки, рахуючись до сьогоднішньої імпрези, там проглядав СМІ аршанські, про їх ми, до речі, ще поговоримо. Ось, і були цікаві публікації у районці, на сайті, принаймні, да, про минулі Аршанщини з 20-го стагоддя, які фотопорівняння, фотоположі і так далі. Бо це один з таких керунків впливу на сприйняття сучасними гражданами Ворши. Знаешь, Владь, я зараз пригадую, что в принципе яшчэ уплывае, ну это хутчэй вот для людей занятых у краезнаўцы, ведаючых гісторыю, і для рэлігійных людзей в образ Оршы як горада, у якім было 11 манастыроў. Калісьці. Православныя гэтым даволі хорошо карыстаюцца, і сёння ўжо аднавілі 2 православных манастыра. Это добрый цикл? Это добра. Однозначно добра, яны прыцягваюць, і вот тое, што яны робяць у кантэксце для сябе, для православия, ну это не для всего православия, это конкретно для вернікаў. Аб'ектыўна, зноў жа, ёсць у Оршы, што 2 разы на год крыжовы шлях з іконай Аршанскай Божай Маці. Там я не скажу, што там надта шмат людзей, але ну, гэта таксама прыцягвае людзей. І гэта таксама цікавы феномен можа быць, который яшчэ не дапрацаваны. І калі ў рэлігійнасць лезці, то мы можам узгадаць і для каталікоў, напрыклад, мог бы быць брэндам Бажена, Целіна Баженская. Ну, Хлудинская это девочая, да. То есть жанчына, якая нарадзілася ў Антавілі, была монахиней, и сёння яна ўжо на ўзроўні папы рымскага лічыцца благословенной, и ідзе пытанне яе беатификации, каб яна стала святой. Заснавала жаночы орден. Да, заснавала свой жаночы орден, які... І Новопольську є, до речі, супольність від монахів. Новопольську. У нас до этого часу немає ні одної супольності католицкой, бо їх повиганяли все отсюда. Да. Ну вот, сапраўды, один в краіне орден, один монастыр, які Целіны Бажэнскай ёсць, ён у Новополоцку, але яны часто сюды прыязджаюць, спрабавалі чытаць лекцыі па гісторыі Целіны, мало хто туды хадзіў. Сёння мы размаўлялі, не сёння, это уже 3 гады, спрабуем размаўляць з рознымі святарамі і супольнасцямі каталіцкімі і уніацкімі пра тое, каб з Оршы распачаць крыжовы ход штогадовы у Антавілі, у вёску, дзе яна нарадзілася. То есть рэлігійная вот эта вот частка гісторыі Аршаншчыны, яна, дарэчы, могла б быць гарадской ідэнтычнасцю, улічваць тое, што вот 11 манастыроў у свой час. Да, я думаю, надышоў от питання. Да? Все добре, да. Ну, это якби, для гэтага мы размаўляем, каб даходзіць к пытанню, возникали новые пытанні. Калі ласка, напомни еще про Кабыляцкую гору, тоже великая частка. Это изноў жа хутчэй для адмыслоўцаў, для спецыялістаў. Да, Орша один з раз, два, три, четыре, один з 5 найбуйнейшых цэнтраў расстрэлаў сталінскіх рэпрэсіяў. Кабыляцкая гора 2 гады як гучыць ва ўсіх СМІ рэспубліканскіх, гэта дзякуючы Ігору Станкевічу з яго ініцыятывай, якую ён сабраў родзічаў расстраляных. Но, па-першае, гэта такая спецыфічная тэма. Па-другое, я не думаю, што яна стане, ну, ці патрэбна, каб яна станавілася брэндам Оршы. Бо гэта ўсё ж таки негатыўная частка гісторыі. А город павінен асацыявацца з нечым пазітыўным. І калі мы будзем гаварыць пра тое, што Орша ствараць вобраз Оршы як адзін з мацнейшых цэнтраў расстрэлу, то тады зноў жа выплывуць і нашы турмы. Это будзе звязана, і зноў мы апынемся ў горадзе з 3 тюрмы, ні аднаго тэатра. Да. Вот, на жаль, а ад гэтага стэрэатыпа трэба адыходзіць.
Дякую. Давайте пойдем далее. У нас, по сутності, застається таких два більш-менш великих питання, і потім подогульнім. Ось, Роман, ти казав якраз про створення таких громадських образів, городських образів, для громадства, але передусім головний такий транслятор ось гэтых образів, або, скажімо, головний інструмент транслювання – це СМІ. Ось, і немаловажную частку в цілому образу города ці регіону стварається про СМІ. І ось, коли щиро, то проаналізувавши так на не самому високому рівні таким аршанські СМІ, я зрозумів, що порядка 40-50 новинок – це кримінал, ЧП і все древне. Ну, натурально так. Ну, тут вот, может, я просто не постоянно якби підписав на ссылку аршанських СМІ. Але питання, яким чином можна впливати і вибудовувати комунікацію з регіональними СМІ для того, щоб допомагати створити некие позитивні образи, ці створять некие кампании по притягнению уваги до городских проблем, не только криминальных характеров. Вот, Роман, ты, скажем, человек, который в коммуникациях со СМИ маешь досвід. Ну, я не веду, чим довше, напевно, чоловік в одному місці живе, тим простіше йому має доступ до СМІ і приязної комунікації. Ну, бо свой, мясцовый, коли ты там учился в одном университете с человеком, который зараз стал редактором, альбо, ну, это такие речи. Альбо подобные коштовностях. Но ясно, что СМИ отыгрывают велизарную роль в этом, але навязывать им свою думку про то, что вы можете спинить, особенно коли это приватные СМИ, которые залежат от колькости проглядов и наведников. Что вы можете отвести и больше не писать про здарение, а писать только про новые выставы в музеях, про новые концерты, ну, это, напевно, не лепшая политика для человека, который занимается особым идеей и городской некой там идентичностью. На жаль, это факт, что большая колькость проглядов, наведников отримують і вихоплюють увагу людей в соціальних сетках на від старинні, які відбуваються у їх у городі або поруч. І гэтым СМІ так само треба жити, треба рекламу, треба наведники. Ну, кроме такого нет, довголетия, просто находится подход. Ну и, конечно, разуметь, хотя в регионах, я думаю, нема такого строгого подела по ранжированию по тематичных СМИ, как, например, у Минского. То есть Ситидок — это одна тусовка, там как тут жить другая тусовка. Звичайно, там в Витебску СМИ накрывают как можно большую колькость тем, которые не так шмат. А так, я помню, тема пиара — это особенный семинар, лекции, ці навіть університетський курс, як треба працювати з СМІ. Я думаю, що Наталі багато досвід. Ми розмовляємо про домашніх. У нас есть такие подходы з двох боків до этого. По-перше, мы завжди развиваем свои каналы коммуникации. У нас есть свои соцсетки, у нас есть свой сайт, и мы кажем нашей супольности, что коли вы хочете доведаться, что нового отбывається, коли ви хочете приймати уділ активно в житті города, то ось тут ви можете отримати менавіта гэтую інформацію без усілякого кримінала і всього остатнього. Але ми розуміємо, що наш охоп, він такий не вельми широкий, хочеться более, тоді ми йдемо партнериться, сябраваць неяк са СМІ. І тут вось, ну, правильно казали, что гэта партнерство, гэта калі ты доўга робіш, тебе ведаюць, тебе бачаць. Спачатку гэта было так: о, слухайте, якая классная імпрэза, вось вы нам рекламу заплатите, и мы тады до вас прыйдзем. Мы кажем: слухайте, ну, імпрэзы бесплатно, уваход вольны, мы гэта робім для того, каб вось наша асяроддзе развівалася, каб нешта менялася ў горадзе, так. І мы кажем: приєднайтеся, ви так само можете стати часткою всього гэтага, робіть артикули. Не, ну гэта ж реклама, мы так не можем. І зараз атрымалася, што СМІ вось яны подзяліліся. Хтосьці астаўся, што гэта реклама. І яны пішуць толькі, калі гэта реклама, калі ёсць грошы.
ну, 4 СМИ, 8 с одними, але там и назва «Коммерческий курьер», то есть там только реклама. А с другими яны вось кажуць нам, вось гэта реклама, а вось гэта добра мы падтрымаем. Але там такое СМИ, што вось усё роўна, калі ты адчыняеш, і там першыя вось гэта все фотаздымкі і загалоўкі, гэта такі жах, і ты нават не хочацца там сваю навіну побач з гэтым бачыць. І ты думаешь, не хочу, каб яна тут была, каб яна выходзіла, каб стаяла нават побач. Ці калі яны пішуць нейкія подпісы там у соцсетках, але яны так развіваюцца, і вось такое класічнае жоўтае СМИ, яны нешта такое бруднае выцягваюць, ну, але таксама пішуць пра нас, прыходзяць. І з'явілася СМИ, ну, яно і дагэтуль было, але там з'явіліся актывісты, для якіх таксама гэта прыватныя СМИ, для якіх вельмі важна, каб развівалася прастора, для якіх вельмі важна, каб іх чытачы яны таксама нейкую, ну, адукацыйную такую функцыю неслі, каб яны распавядалі і самі вырашалі. І вось тут мы ўжо такія партнёры, мы робім, але яны не заўжды могуць прыйсці напісаць пра нас. У нас ёсць дамова, што мы самі можам падрыхтаваць той артыкул, каб людзі пабачылі, каб гэтая тэма была, і вось так супрацоўнічаем. Але яны запускаюць вельмі класныя пытанкі ў сабе на сайце. Мы зараз размаўляем зрабіць такую мапу ідэй для горада. Я бачыла мне падаецца, на кірмашы праекта, недзе ў Лідзе рабілі мапу гарадскіх праблем. А мы вырашылі, што не хочам праблем, не хочам вось гэта ўсё плохо, а хочам ідэі, хочам казаць, што вось, ну там, яна, мне падаецца, яна будзе такая ж, як у Лідзе, але вось у Лідзе там праблема, яма на дароге. А мы такі, ідэя, палепшыць гэтую дарогу. Ну, то есть неяк вось так, з такім пазітыўным уплывам. І гэты партал, калі ён забярэ гэтую мапу, гэта будзе супер класна, таму што там шмат наведвальнікаў, і яна будзе больш папулярная у людзей. Ігор, адыходзячы ад пачатку пытання, не без яго, скажем, ты як і рэдактор портала рэгіянальнага, то есть ты сам з'яўляешься СМИ, вось хочется поговорить, ну, я разумею, что мой вобраз горшего СМИ, он абсолютно такі непрофесійны, але вось які вобраз сярод калібраць СМИ раскараецца горша, і якім чынам вось ваш портал уплывае на, скажем, на спробу вырашэння гарадскіх праблем ці фармавання нейкай гарадской ідэнтычнасці? Ну, наконт вырашэння праблемаў у нас ёсць тут поспехі, да нас людзі рэгулярна звяртаюцца. В асноўным гэта пытанні камуналкі, бытавыя такія, капрамонт, дарога і все такое. Я думаю, што гэта нават не надта заслугоўвае увагі, потому што гэтыя праблемы ёсць паўсюль, і СМИ проста як рычаг, які можа уплываць на мясцовыя ўлады лепшым, скажем, звароты афіцыйныя да іх. Наконт фармавання ідэнтычнасці, да, менавіта ад СМИ гэта на процентаў 45-50 будзе залежаць. Але для таго, каб СМИ пра гэта пісала, патрэбна інфармацыйная нагода. Для гэтага павінны быць актывісты, якія працуюць, якія ствараюць ідэі, якія ствараюць мерапрыемствы. А СМИ гэта ўжо толькі пасярэднік, ну, такі рупор, да, які ад 10, ад 2 актывістаў распаўсюджвае гэту інфармацыю на 100, на 200, на 1000 чалавек. Што касаецца вобраза оршаў СМИ, напэўна, гэтым пытаннем сур'ёзна ніхто так не займаўся, прынамсі сярод аршанцаў. Я не магу згадаць ніводнага прыклада нават на ўзроўні іншых гарадоў, калі б нейкі сайт заняў пазіцыю такую, што, не ведаю, вот Осиповичи – это город чыгуначнікаў, і вот мы толькі пра гэта і будзем пісаць. Напэўна, гэта проста будзе крыжык на гэтым СМИ. Так і мы. Ну, я хочу пісаць пра Караткевіча, я хочу пісаць пра мастацтва, але ж людзі чытаюць пра пажары і забойства. Як прыклад, мы кожны тыдзень пішам нешта краязнаўчае. Нам пішуць вельмі сур'ёзныя аўтары, вельмі сур'ёзныя краязнаўцы. Мы публікуем календар падзеяў там краязнаўчых, гістарычных.
100-150 праглядаў, а один наш непрафесійны гісторык взял и написал несколько артикулов на тему «Гісторыя мордобоев паміж районами». И это тысячи. Когда-то это всех интересовало. Так а вот и сегодня, оказывается, это цікаво, да? Конторочки сидели. И вот, глядите, ну, здаецца, тема-то одна и тая, ну, краязнаўства и краязнаўства, да? Але наколькі люди все ж таки, ну, правду читать негатив, ну, тут ничего не зробишь, ну, сапраўды у людей, люди хочуць вырваться со своих будняў, нехта хоча сходить у театр ці цирк, а нехта хоча почитать про то, як 80-х сам так само разом забрали біў морды. Ну і як у такой формаце ствараць пазітыўны вобраз горада? Мне цяжка адказаць. Як прыклад, просто заўсёды, скажем, калі ну, я ўвожу таксама ездзіў у дзяцінстве і ездзіў я якраз з тымі асацыяцыямі, што кожны раз трэба міма турмы праходзіць. У меня асацыяцыі дзяцінства все равно былі у крымінальным кірунку, да? І калісьці у Беларусі выйшаў, ну, як бы странно, да, шансон, да? То есть всех у нас як бы даволі такое негатыўнае збольшага разумення в сучаснасці, хаця гэта насамрэч трошки зусім іншая традыцыя, да, французскай песні і так далей. І есть такі даследчык Тимофей Авілін. Ён працуе в інстытуце прыродазнаўства, здаецца, ці не ошибаюсь. Ядерщик, физик. Ядерщик. Человек, который вовле доследует этноастрономию. И он записал альбом городского шансону 20-х годов. 20-х годов, 20-х стагоддзя, калі тут жыццё віравала, калі 4 мовы і все магчымыя, як бы, ну, то есть это зусім розны шансон быў, да, это такое про гарадское жыццё і так далей. То есть гэта такая турыстычная разынка была б, напрыклад, калі ў Воршы, ну, можна было б у гэтым кірунку развіваць такім іранічным, а не сур'ёзным негатыўным. Ну, это так просто пытанне. Глядзіце, вось, Ігор, ты сказаў пра тое, што СМІ мусяць, ну, могуць пісаць, калі, значыць, ёсць нагода ёсць, калі ёсць актывісты, актыўныя людзі. Вот пытанне, якім чынам можна знайсці ці заахвоціць гараджанаў да вось гэтай актыўнасці, да гэтай публічнасці у горадзе, скажем, з пастаяннай міграцыяй насельніцтва, асабліва там моладзі, которая больш схіляецца да нейкай выказвання актыўнай пазіцыі ці актыўнасці ў прынцыпе. Я, можа, пытанне Наталі задам спачатку, тому што вось блізка, так сказать, праблема. Ну, насамрэч, тут такой адказ вельмі просты заўжды, просто, ну, вось у нас тут амаль што няма моладзі, да, вось зараз, недзе кагосьці я бачу, але зусім не шмат. Ну, таму, вот, я раблю тое, што цікава мне. І вакол мяне збіраюцца людзі, якім вось гэта цікава. І гэта не павінна быць адразу там 100 актывістаў. Гэта ўсё пачынаецца, насамрэч, там з 2, з 3, з 5 чалавек. Мы начинали нашу справу. У нас был киноклуб дома, просто мы растягивали там на стену, ставили проекторы, запрошали просто кто хочет, там где в соцсетках писали. Потом мы поглядели, что о, людей собирается более и более, мы можем уже собрать пляцовку, на эту пляцовку привести этих людей. І там стали з'являться такі ж побач со мною люди, яким нешта было цікаво своє. І вокруг їх уже збиралися ось ці маленькі такі супольності. І зараз нас так шмат. Но ми працюємо 5-й год. Гэта і 5-й год, і зараз у мене клієнтська база 2000 людей. Але ми навіть проводили таку опитанку, що для вас ось гэта простора. А гэта якая-то там суполка такая важная, сябры, ці гэта просто як бізнес, як ты можаш прыйсці туды і атрымаць нейкую паслугу. І толькі недзе 100-150 чалавек бачаць гэта як суполку, і яны гатовы актыўна нешта рабіць. А остальные гэта яны просто прыходзяць за паслугай. Там музыку паслухаць, каву папіць, там нешта абмеркаваць, але яны не актыўны. Вы глядзіце, за 4 гады у горадзе, дзе 220 тысяч насельніцтва, мы собрали 150 человек активистов. Вось много гэта ці мало? Ну, як глядзець. Конечно, гэта много. По наших политических реалиях. Скажем так, мягко.
Мы бачим самі, што 8-10% ад тых, скажем так, хто актыўны, больш актыўны. А так, як вы кажаце, 2000, у нас в очереди есть там 3-4 тысячи. А як до справы, так и 4% только. Поэтому 150 это уже добре. Таму просто пачынаць браць рабіць і не шукаць, ніколі не рабіць нічога для кагосьці. Там будзем рабіць для моладзі. І вось казалі пра людзей, якія гістарычныя асобы, каго чым можна нельга зацікавіць літаратурай. Чым мы зацікавілі моладзь? У снежні 30 год з першага выступу калектыва Би-2. Шура і Лёва, ведаеце такі калектыў Би-2, а ведаеце, чаму называецца Би? Не разіку. Вось гэта наша вечарынка, такі падарунак, якую мы будзем ладзіць 23-го, яна называецца «Посидим на берегу истины вдвоем». Потому что Би-2 это скорочено «Берег истины». Потому что, когда яны пачыналі, яны спачатку были братья по оружию, потом яны стали «Берег истины», это был инший состав, там Шура, Лёва, еще 16 человек, как вы разумели, такие ансамбль. А после яны уже удвух пачалі играть як «Берег истины 2», а пасля яны сталі Би-2. І вось моладзь вось так збіраецца на гэтых персон, самих персон не плануецца, але мы прапанавалі, што вы можете прыйсці, спець, станцаваць, сыграць, прачытаць усё, што хочацца з творчасці гурта Би-2. І вось у нас там дзікі спіс, яны все прыйдуць. І гэта таксама, вось гэта такі крок, каб яны пачалі быць актыўнымі ў горадзе, каб яны пачалі ганарыцца, што гэта іх горад, і вось у Бабруйску ёсць і такія людзі, і адразу знайшліся людзі, якія былі ў 88-м годзе на гэтым рок-фестываль гаркома камсамола Бабруйска рок-ревю, і знайшліся там, хто ўспамінаў, што яны там порвали подушку на сцене, ни в одну ноту не попали, их выгнали с репетиционной площадки. І вось зараз вельмі шкадую, што тады так зрабілі. Дзе вы пашукаеце актывістаў праз Би-2. Ну, тое ёсць вось гэтыя нейкія кропкі па ходу актыўнасць, але яны для кожнай аўдыторыі розныя. І таму не трэба рабіць там, калі мы самі, вось, я не лічу сябе там моладзь, якая там вось прыходзіць на такія імпрэзы, але я раблю тое, што цікава людзям, якія бліжэй да мяне. І тады паціху патроху збіраюцца гэтыя актывісты. Мне падаецца толькі так. Дзякуй, Наталя. Роман? Пра што было пытанне? Якім чынам прыцягваць да супольнасці, да дзеянняў, дзе знаходзіць увогуле гэтых актывістаў ці актыўных людзей для таго, каб СМІ маглі выносіць там пазітыўны вобраз, дзе знайсці актыўных людзей? Для стварэння гарадской ідэнтычнасці. У тым ліку? Тут вы закраналі цікавую групу людзей, як маладыя бацькі. И, по-моему, вот сапраўды мы недооцениваем этих людей, потому что, во-первых, это уже устойлівая группа, которая докладно будет жить в этом месте в ближайший час, потому что, звычайно, дети присаживаются на место. Ты уже не настолько мобильный и миграционный, когда у тебя есть дочка ці сына, тем больше 23. Когда ты завязан на садок, школу, на тем больше некое жилье, поликлиника, кредит и так далее. І вось сапраўды гэта тая аўдыторыя, з которой я лічу, і з улікам того, што маладыя бацькі зараз вельмі актыўныя, бо я не ведаю, на шчасце, ці на жаль, у нас да дзяцей все больш і больш такое стаўленне да вельмі любімых асобаў на шчасце. І сапраўды вельмі актыўна адстойваюць свае правы. Там не громадские, широкие, ясно, там не думать про свободу слова, свободу сходу и іншее, але калі вось есть планы будовать аккумуляторный завод, то значит вот бацькі будут одни из первых, кто и активных, кто ату не сыдзе, будет отстаивать, протестовать супраць. Я кажу, что это вельмі моцная такая группа, с которой варто працаваць и не выкарыстоўваць, але прыцягваць актывізм і паказваць ім поле дзейнасці, дзе яны могуць самі развівацца, развіваць сваіх дзяцей, развіваць горад, дзе будуць жыць яны і іх дзеці.
такой перспективы. Дякую. Ігор, як у вас горш з гэтым справа адбываецца і ці развіваецца? Не горш, чым у іншых гарадах. Ёсць просто, ну, варта разумець. Я не помню, чые гэтае даследаванне нейкіх амерыканцаў, по-моему, што ў прынцыпе ў грамадстве не можа быць больш за 1% актыўных людзей. Иначе хто будзе за станками працаваць, хто будзе... Хіба гэта не актыўныя людзі? Не, маецца на увазе менавіта лідеры, актыўныя такія вот актывісты, которые готовы ахвяраваць свой час і гэтак далей. То есть, ну, эволюцыя так зрабіла, да, што больш за 1% таких людей не можа быць. І плюс паглядзіце, што ў горадзе ж не толькі, там, не ведаю, беларускамоўная супольнасць стварае актыўнасць, да, у горадзе шмат актыўнасці. У нас ёсць цудоўны хіпі-хаус, які, на жаль, зараз все менш і менш публічны за праблемаў там з праваахоўнымі органамі. У нас ёсць розныя гурткі, факультатывы і гэтак далей. Ну, быў рок-клуб в Баране. Быў рок-клуб в Баране, цудоўная гісторыя. Быў рыцарскі клуб в Баране, цяпер ёсць рыцарскі клуб у Балбасова і гэтак далей. То есть гэты 1% грамадства, ён як быў актыўным, так і застаецца. Іншая справа, што мы таксама знаходзімся ў канкурэнтным асяроддзі, і тымі, хто хоча развіваць свой горад вот у такім выглядзе, як ствараць ідэнтычнасць, ствараць нейкія мерапрыемствы, якія будуць паказваць, што вот Орша там цэнтр крымінальнага жыцця, ці цэнтр Караткевіча і гэтак далей. Ну, напэўна, гэта менш цікава людзям, чым пагуляць у шахматы, стварыць шахматны клуб, стварыць рыцарскі клуб, ездзіць на фестывалі ў іншыя гарады і гэтак далей. То есть просто конкуренция ёсць, і это нормально. А для того, каб знайсці гэтых людзей, которые актыўныя, трэба просто быць у камунікацыі з гэтымі людзьмі і разумець іх патрэбы, разумець іх інтарэсы. У мяне асабіста цудоўныя стасункі з тым же самым хіпі-хаусам, з тым же самым рок-клубам і гэтак далей. Але, ну, калі яны патрэбны, ну, мы іх таксама прыцягваем да супрацы. Калі мы ім патрэбны, яны таксама прыцягваюць да супрацы. Все нормально. Орш не такі вялікі горад зараз. Орш не такі вялікі горад, каб тут людзі не ведалі адзін аднаго зусім, і просто паміж супольнасцямі ёсць камунікацыя, там ёсць пытанні, ці да. Таксама у Балбасова ёсць настольная гульня. В этом же рыцарском клубе у кожную суботу можно прийти с 12 до 17 годин и погулять, это же настольная гульня. Называется Киви, находится в Ушу-Сити, кафе. Была яшчэ і ў кавярні насупраць цэнтру, моя крама кавы. Вот. Такое ёсць. Значит, смехусить, все больше есть. Ну, такие молодежи, это не цікаво, той же самой балбасовской молоді, коли ты им кажешь, что вот прийдите, им цікаво, ось прийти, пацапаць гэтыя мячы, гэтыя кальшогі, калі вось мы будзем усё рабіць гэтае. Добра, рабіце, прыходзьце. Калі толькі кажаш, ты патрэбен сам гэта рабіць, сам клепаць, сам шыць, усё цікавасць, уся яна адпадае, яны ўходзяць. Вось вы нам зрабіце, а мы вам уже дзякую не адкажем. У гэтым плане могу дадаць, што у Оршы ёсць таксама унікальная рэч, гэта бітва розумаў, это барны квіз, які зараз вельмі папулярныя. Ну вот у Віцебску нават мозгабойня, по-моему, провалілася. Ёсць яшчэ? Ведаю, што мала нешта там было. Руская гульня у Машку. Ну вот у нас таксама свой праект пачаўся ў пазамінулым годзе. Вот, парадка 100 чалавек на кожную гульню збіраецца. І гэта таксама... Гэта тыя супольнасці, которые можна выкарыстоўваць. Да. Але яны наўрад ці стануць такім брэндам для горада, як, не знаю, для Бабруйска, те же самые Би-2 ці албанскі язык, да? Возьмем таксама, хто не верыў. Тут у гэтым кірунку можна развіваць той нейкі тезіс про тое, што там Орша это ну не сталіца, но такі моцны горад са светніцкімі традыцыямі, пачынаючы там з першага беларускамоўнага бухарата і з калегавым, который зараз прыйшоў у нейкі сучасны актыўнасць. Ну, я сказаў, што для Оршы можа быць самы выгодны бренд, які б мог быць сёння, гэта якраз такі лён. Вот гэтая штука, яе прадаваць можна, і фестывалі беларускі прадпрыемства па гульня. Один. Комбинат один. То есть вы все забрали, да? Мы реально можем сказать, что мы столица льна. Вот у гэты бренд можно раскручивать. В Европе. Может быть и на другим месте. Можно.
Пошля И Франції. вот на этом можно играть прямо зараз. Нейтрально позитивный бренд. На жаль, мы про локальные бренды уже не, скажем, не розмовляємо, тому що це така велика частка, про которую треба особно робити. І я думаю, що коли буде жадання, то може у весну ми зробимо таке навіть міні-дослідження і порозмовляємо з горожанами навіть, і поспробуємо які, ну не придумати, но визначити які бренд Рошанщини. Перед тим, як я задам спікерам більш подобняюче питання. Ігор не говорить. Один бренд, конечно, у нас в Орші был бы класснейшим. Это связано с Оршанской битвой 1914 года. И он неколи развивался, починался с громадских инициатив. Это и рыцарские бои, это и песни, это и встречи, и так далее, разумеется. Но, на жаль, это политизованное мероприятие нам никто не даст проводить. Так что лён состоится. У принципе, коли говорить про городскую ідентичність, я пробачу, ну кришечку мікрофону перехоплю. Коли говорить про городскую ідентичність, у тим розумінні, як скажем, гэта ну хотя бы у Польши робится той же самой, где бренды городские змагаются один з одним, да, где один туристичный город, засылая автобусы, размаляванные у других городских туристичный город со своей рекламой, да, как их туристы бачили, что легче туда ехать. То есть там война брендов. Коли про такое говорить, про серьезное брендование городов и продаж этих брендов, то это ввогуле размова будучыні. Мы сегодня можем размовлять про городскую идентичность, вызначить, який бренд был бы лепший, але не з нашими не демотивованными чиновниками мы можем его серьезно развить. Для того, как его развивать, чиновники повинны быть зусім по-іншому мотивованные. Іншая справа, это коли зоймецца гэтым сур'ёзная грамадзянская супольнасць, прыклад Лепеля цудоўны. Да? Але тут трэба, каб чыноўнікі былі хаця б лаяльныя да гэтай ідэі. Сёння я, на жаль, у большасці гарадоў, ва ўсіх гарадах, могу по пальцах толькі выключэнне сказаць, гэтага не бачу. І ну, так пабудавана сістэма вертыкалі, што яны проста не матываваны ні да чаго, на выкананне. Выбачаюся. Нема за что выключаться, потому что ну, я могу насамрэч паспрачацца, ніякім чынам не апраўдваючы ситуацию в Орши, привести прыклады взаимодействия ці нават правядзення нейкіх гарадскіх дзяржаўных узроўных гарадскіх фестываляў, которые стали сапраўднымі брэндамі. Прыклад далёка не хадзіць, гэта вішневы фестываль глубокім, который ну, просто... Вот я кажу, что на пальцах можно перелічить. Але гэта ініцыятыва між іншымі грамадскасці. Добра, ці ёсць пытанні з залі да нашых спікераў? Тады мы зададим гэта... Да, пожалуйста. Ты еще расскажи еще про Игорь. Да. Дворовый футбол. Расскажи. Ну, дворовый футбол, не, это не бренд, но это могло быть стать брендом, хотя бы, коли бы хотя бы просто не перешкоджали. Ну і по певних суб'єктивних причинах. На жаль, скажімо, зимового турніру дворового футболу не буде, бо основні організатори зійшли у війська. І тепер доведеться чекати, я не ведаю, почекаємо. А коль нове виростуть. Треба було, щоб я не переїхав. Ну от Вітівський, до речі, до нас їздить гуляти команда у дворового футболу. У Вітівську є свій турнір по міні-футболу. Добре, я би... Так, коли вас? Девушка, извините, я не запомню, как позвала. Наталья. Скажите, а вы зарабатываете денежки своей активностью или это помимо вашей работы? Нет, это моя основная частка життя, это мое життя. Я не могу сказать, что это такие бизнес, как были некие великие гроши. Але у нас 230 квадратов площади в оренді, ми это окупаем, и 5 працівних місць, які там отримують зарплату. Я могу потім просто особисто, це не було сьогодні теми, це така, ну, це бізнес-модель, яка працює там не тільки в Бобруйську, насамрэч там і в Менську, і в Вітебську. Ми не можемо казати, ну, культуру продавати, мені здається, в Білорусі вельми складано. Тому, окрім культурних ось таких імпрезаў для супольнасці нейкіх сацыяльных, ёсць яшчэ бізнес там складальнік у гэтым бізнесе, там аренда. Банк арендуе навучальную класу, каб праводзіць свои там курсы повышения квалификации персонала. Так?
ёсць нейкія канферэнцыі, якія таксама. Ну вось сёння тут арендавалі гэтую залу, праводзіць гэтую імпрэзу. Мне таксама можна прыйсці. То есть вы берете в аренду и сдаете потом дальше другим? Ну, гэта трошечки там по-іншаму працуе гэта мадэль, я могу распавесці. Мы занимаемся организацией проведения. Хорошо, есть ли льготы на культурное мероприятие? Для аренды еще что-то? От кого? От державы? Да, от государства. Нет, это ж приватное все. Вы арендуете у приватника? Мы арендуем у приватника. Коли вы арендуете у державы, у вас таксама нема ніяких льготаў на культурные импрезы, у вас могут быть льготы на аренду только коли больше за 50% наемных працаўнікоў это люди с инвалидностью. Ці калі гэта грамадская организация. Ці калі гэта громадская организация там с некоторым. Хорошо. Есть перечень зданий, которые не используются. Возможно ли была ли беседа с использованием этих зданий для культурного развития? С моего боку. Ну, глядите, у меня есть такая, ну, як асабістая, вось, мой, такие, не ведаю, принципы. Мы не, вось, коли ты арендуешь нечто у державы, это великая такая манипуляция может быть для тебе. Там, и есть прыклады, на жаль, у Бобруйску, не ведаеце, ёсць у Оршы. Па-першае, мы спрабавалі знайти будынак, гэта нашмат танней, чым у прыватнага ў кагосьці там арендаваць. Але вось ёсць дамова, і мы з юрыстамі гэту дамову там прапрацавалі. Там ёсць такі пункт, што дзяржава можа забраць у цябе гэты будынак, калі ў іх нейкая мэта накіраваная там выкарыстанне у любой момент. И ты ніяк не можешь гэты пункт дамовы змяніць. Ну, вось разумееце, калі мне што не спадабалася сёння, ну вось у нас, напрыклад, ёсць там нейкія такія... Ну, тут можа быць прысутнічаць нейкія ідэалагічныя... Ну, вось займаецца мова на новае, гэта не вельмі падабаецца ўладам. Але яны не могуць прыйсці і сказаць, што вось калі яны не перастануць у вас займацца, мы адбярем у вас памяшканне. Не их помешкание. Это не их помешкание, это приватная установа, это все робится по закону, мы платим налоги, у нас приватное унитарное предприемство по оказанию послуг. Вот, мы выросли с ИП, с маленького помешкания, и мне подается, что это больше устойлivое такое развитие. И зараз так мы працуем над тем, чтобы выкупить это помешкание, как оно было наше, и тогда мы сможем. Ну, зараз я шмат чаго праважу такого, што я б не хацела праводзіць наогул. Напрыклад, снежні, вось зараз камунальныя паслугі. Гэта другая аренда па коштах, потому што камуналка для юрыдычных асобаў, яна там, ну, гэта жахліва, гэта не то, што мы плацім дома. И мы проводим дзіцячыя ёлкі. Так, вось я тут приехала, завтра у меня ёлка. Мы святкуем там разные з аніматарамі, робім праграму для дзіцячых народзінаў. Мы робім всякие імпрэзы з гэтымі сетевой маркетинг. Ну, мы шмат чаго робім, таго, што мы не хацелі рабіць, але так. Трэба бізнес развіваць. Мы арганізуем розныя імпрэзы. Правильно. Ён так і павінен працаваць. Але я разумею, што сёння я зрабіла 3 мерапрыемствы, якія прынеслі грошы, таму заўтра я магу зрабіць мінімум одно, якое будзе цікава для нашай супольнасці. У меня есть такая мара, як бы я хотела, каб гэта працавала. Я хотела, каб была вось гэта суполка навокал гэтай прасторы, якая сама будзе ўтрымліваць яе. Ну, як клуб нейкі, так? Калі кожны кажа, сёння я 20 рублёў готов унесці кожны месяц такі ўзнёсак, і тады я ведаю, што ў нас ёсць пляцоўка, на якой можна збірацца, можна рабіць класныя сацыяльныя праекты. Ну, і гэта не моя ідэя. Як каворкінг. Як такі каворкінг. І кожны скідваецца. Але пакуль гэта так не працуе, таму што няма вось гэтай крытычнай масы людзей, якія будуць гэтае падтрымліваць. Таму ёсць іншы такі складальнік і іншая бізнес-мадэль. Я бы скарыстаўся магчымасцю задаць апошняе пытанне нашим спікерам, такое падагульняючае, і потым у нас будзе нефармальная частка, можна будзе ў прыватным парадку абмяняцца кантактамі, паразмаўляць, задаць пытанні. Пытанне агульнае, скажем такі, падвядзем рысу пад сённяшнім мерапрыемствам.
Калі мы кажам пра Воршу, якія дзеянні, ці ініцыятывы, ці праекты могуць спрыяць стварэнню ці развіццю устойлівага вобраза гораду, які б спрыяў не толькі эканамічнаму ці турыстычнаму развіццю, але аб'ядноўваў мясцовыя супольнасці і развіваў такі гарадско-ідэнтычнасць, гарадскія вобразы. Гэта другое пытанне. Власна кажучы, падагульніць можна. Што б вы параілі зараз рабіць у Воршы для, скажем, больш устойлівага рэлігійнага развіцця? Роман. Ну, я выхапіў вот ідэю, которая мне таксама вельмі блізкая у рэалізацыі падзей і актыўнасці ў сваім горадзе. Кіравацца ўсё ж такі не знешнімі турыстычнымі брэндамі і тым ідэяй, каб прыцягваць турыстаў, а думаць пра жыхароў гэтага горада. А калі думаць пра турыстаў, то думаць пра ўнутраны турызм. Люди, которые ездят по Беларуси. Ну, на жаль, это факт, что в Беларуси никогда не поедет массовый турист, который будет экономично подтримывать нашу краину. Ни в Витебске не поедет, ни в Воршу, ни в Минск, и не допомогут к этому скасование визы и так далее. Внутренний туризм это вельми важно. Он важен не з экономічного пункту гледжання, а важен з пункту гледжання социального развития. Наши люди становились больше прогрессивными, больше культурными, ведали лепей свою краину, больше повага ставились до своих людей, и разумели, что мы все один край. И тому у развитии как раз таки своей идентичности я так само отходил от думки про то, что вот мы мусим развивать память про стендап. Ось я ведаю у свете, и вот был он у Ворши, и вот с пункту гледжання туризма, значит, нам треба вот интегровать это стендали там, ну, я не кажу, что мы мусим рубиться про то, как ведали про то, что стендаль был у Ворши. Ну, был. Давайте подумаемся про то, что Ворша была моцным осветницким центром. И напирать на то, как у Ворши открыли филиал высшейшей научальной установы. Ну, в университете это завсёды велизарный штуршок. То, что Бабруйск позбавился своего филиала в университете, это велизарный минус. Про это, даже сказали на презентации высокого рейтинга Центра новых идей, с которых мы сегодня почали нашу презентацию. То, что университет там одразу по этих рейтингах одразу выносил городки на шмат вышэй. Ну, а у Ворши такая моцная осветницкая база у истории, столько шмат звязана рэчаў, як бы вобразных, что не трэба прыдумляць, что их это менавіта для своих людей. Тому я б сходил то, что трэба нам, то, что трэба гіпотетичным туристам. Дякую, Роман. Наталя. Ну, такое складанное, насамрэч, пытанне. Таму мы и запросили его, просто не да, что пачаць. Взять и пачаць с того, что хочется. Ну, ганарыцца своим городом, тем местом, где вы живете. Больше сказать про позитивное, про то, что хочется, а не про то, что плохо. Есть такая, мне подается, проблема. До нас приезжал такой философ, Владимир Маскевич, коли вы ведаете, у нас есть школа урбанистики. Да. И вот он сказал, ну давайте, рассказывайте мне про Бобруйск, что вы тут собрались? И мы такие все, вуза нет, то есть там, значит, крепость запустили, это не робить, это он говорит, все, ухожу, на вот что я приехал, марновал свой час з Менска, у меня там шмат справа, у вас тут все древно, я до вас приехал. Ну, вот это такое, нават коли мы кажем про туризм, и коли мы с кимсьці сустракаемся с людей, коли до нас приезжают, поглядите за собой, ці розповідаєте ви, як тут круто, як тут шмат цікавого. Ну, ні, ми завжди кажем про проблеми. Тому ганарыцца, марыць про то, что могло бы быть, больше казать, размаўляць розным людям, и мне падаецца, что знойдутся однодумцы и пачынаць уже 2 чалавекі, гэта команда, якая можа шмат чаго зрабіць. І вы сказали, знал там про гэтыя крымінальныя там да, такие падзеі. У нас был цікавы вельмі прыклад таксама. Мы рабілі паштоўкі для Бобруйска. Вось няма ніякага, вось толькі боброў у нас можна набыць, боброў і зефір покупаець. І знал такое, зефир яшчэ, ну, так як, а вось, ну, бобры, што яшчэ можна. Мы зрабілі такія на кірмашы проекта, у нас было 2 супер проекта паштоўкі для Бобруйска. І было 2 варыянта. Першае, «Открой Бобруйск», открытки про Бобруйск, калі кожны гараджанін мог нешта намаляваць свой любы куточак. Мы зрабілі такія альбомы,
и пускали их просто по городу, и там кто як хотел, так малевал, потом там было, обрали там, кольки было там 16 неких работ, и вы зробили такие открытки жыхарамі Бобруйска. Класс, супер. Але другая идея была мифичный Бобруйск. Это калі вось такие некие истории нереальные собрали. Там было, я не все помню, але там было, что у одного персонажа Стартрека, звездного шляху, вось гэтага сериала замежнага, были бацькі с планеты Бобруйск. Вось гэтые паштокі, яны разлетеліся, вось где-то городская идентичность, калі нам хочется, каб вось про нас... Представление городских мифов. Так, про мифы. Яны разлетеліся, яны были больше цікавей, так? Але и тое классно. И там были люди, яким гэта цікава. Тому просто и там было их не вельмі шмат, и тут, але разом гэта стварыла такую вельмі цікавую информацыйную нагоду, потому что шмат писали, шмат про гэта говорили. Тому ганарыцца сваім мы робілі себе. Дякую, Наталя. Ігор, крышку інше питання, адрознае питання. Калі б вы были не з Воші, что б вы параілі? Вот нечаканно. Я просто настолько ассоциирую себя с этим городом, что мне вот тяжко уявить себе. Ну вот так здарилось в житті. Вау. По-перше, однозначно треба павялічваць присутність города у СМИ не аршанских, а позааршанских, и павялічваць у пазітыўнай прасторы, а для гэтага зноў жа трэба падзеі. Дай бог атрымаецца у нас хорошо з гэтым фестывалем літаратурным, гэта будзе тое, што у шэрагу спецыфічных СМИ, напэўна, просто падвысіць рэйтынг нашага горада, у тым ліку і ў іншамоўных прасторах, і ў Польшы, і іншых. Дай бог, калі гэта атрымаецца, бо надта доўга няма такой магчымасці. І ствараць іншыя падзеі трэба. Трэба сапраўды сур'ёзна падумаць пра рэлігійную спадчыну, трэба сапраўды яшчэ думаць пра цывіну бажэнскую, пра той же самы аршанскі буквар і Спірыдона Соболя. Где-то так. У Вошы ёсць рэчы, за которые можна зачапіцца, каб яна стала зноў знакамітай. Але трэба рабіць, не чакаць, пакуль зробіць тыя ж самыя аддзелы культуры, бо яны яшчэ пазней гэта зробяць. На гэтай пазітыўнай ноце, глядзіце, сябры, мы насамрэч размаўлялі амаль 2 гадзіны, хаця я думаў, што гэта ўсё будзе крышку менш па часе, але гэта азначае, што ёсць пра што гаварыць, ёсць што абмяркоўваць. Спадзяёмся, наша сённяшняя сустрэча прынесла вам шмат цікавага, шмат новага. Ад сябе дадам, што аднойчы на адным з форумаў, на якім прысутнічаў я і Наталя задала пытанне вельмі паважанаму даследчыку, который прыехаў з самой Великобрытаніі, пра тое, што рабіць, калі ты ў невялічкім горадзе няма універсітэта. На што даследчык спытаў, а колькі ў горадзе насельніцтва, да? І калі ён пашоў там лічбу у 200 тысячаў, і нават калі б ён пашоў у 100 тысячаў, ён просто посмяяўся і сказаў, гэта ж не такі маленькі горад, і вам трэба развіваць мясцовыя супольнасці і абавязкова працаваць з асветай, з адукацыяй нефармальнай, з адукацыяй для дарослых на працягу свайго жыцця. Але гэта, скажем, пытанне для іншай размовы, і магчыма, калі вам будзе цікава, вы нас запросіце сюды яшчэ, ці мы прапануем вам нейкія іншыя тэмы. Ад сябе могу сказаць, што перш за ўсё, конечно, гарадская ідэнтычнасць і ўвогуле ў шырокім кантэксце нацыянальнай ідэнтычнасці, яна мусіць базавацца на тых традыцыях, на тых гістарычных, культурніцкіх традыцыях, якія ёсць у нас у Беларусі. Мы не павінны пра гэта забываць. Яшчэ раз всіх дзякую за тое, што вы, спадзяюся, недарэмна патрацілі час сённяшні вечар. Невялічкія падарункі ад кампаніі «Будзьмо беларусамі» нашим спікерам. І я вас закликаю аддзячыць наших спікераў.
Не забываем, что у вас в руках есть анкетки для зворотной сувязі, нам вельми важно почути ваше міркування, і, можливо, ми зможемо з вашої адреси досилати вам яку цікаву інформацію актуальну, не тільки по Ворші. Ми протягнемо такий неформальний час. Дякую всім. Будемо робити Воршу ліпій всі разом. Дякую. Так, ну вот, мероприятие завершается. Большое спасибо всем, кто смотрел нас онлайн. Я смотрел все сообщения в чате и... да, что я хочу сказать. Евсен Вятка, если ты еще здесь, если смотришь еще сообщения, хочу сказать, что нет, еще ты немного поспешил, мне пока еще рановато, поскольку я думаю, еще вот годик, другой надо поесть с таким мероприятием, и тогда, возможно, то, о чем ты пишешь, и будет осуществимо. Пока еще все только-только начинается. По поводу... Так, что тут еще в чате? Так, 2 человека сейчас смотрят. Мероприятие завершилось. Батарея уже разряжена. У меня осталось не только там около 19-18%. И сейчас я останавливаю стрим. Всем большое спасибо. Он смотрит, он в чате пишет там. Онлайн, да, смотрит трансляцию. Да, помахаем ручкой, где он там есть? Он смотрит, он видно. Скажите ему что-нибудь, если что, он потом может будет смотреть стрим. Добрый вечер, Миша, как дела? 21-го приходь. Будешь выступать. 22-го вам сказали. Перенеслишь. Куда ты ничего не перенесли. Я тебе напишу Как подробнее. было, так хорошо? и есть. Чай, кофе, заходи. А что можете сказать по поводу мероприятия вообще? Вот как немножко отойти дальше, чтобы в кадр. Так, но мне понравилось, чтобы чаще было такое ворши, больше предложений. И чтобы нас активизировали, договорились. И ты приезжаешь сейчас сюда, не по кабелю, а сюда приезжай. Будем вместе общаться. Все. Итак, мы завершаем трансляцию. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, вступайте в группу в Дискорде, в Телеграме. До следующего стрима.